У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў панядзелку 7 кастрычніка. У студыі працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэты час. На паклон у дзень народзінаў. Лукашенко паляцеў да Пуціна ў 72-й дзень народзінаў кіраўніка Расіі. Афіцыйная мэта чарговага візіту дыктатара ў Маскву – удзел у заўтрашнім паседжанні кіраўнікоў краінаў-удзельніц СНД. У прэсавай службе Лукашэнкі зазначылі, што акрамя афіцыйнай павесткі саміту, у яго запланаваныя, цытата, «захады ў межах нефармальных стасункаў лідараў краінаў СНД». У Менскім раёне Сухарова раніцаю гарэў будынак гандлёвага цэнтру. Пажар адбыўся ў недабудаваным гандлёвым цэнтры 4 сезоны на скрыжаванні вуліцаў Скрыпнікава і Мазурава. Гіганцкі слуп дыму быў заўважны адразу ў некалькіх раёнах сталіцы. Цягам гадзіны супрацоўнікам МНС удалося зліквідаваць узгаранне. Папярэдне пацярпелых няма. Прычыны пажару высвятляюцца. У Дзяржынскім раёне мужчына пагражаў пісталетам наведнікам і персаналу бензастанцыі. Відэа з камераў назірання публікуе тэлеграм-канал Міністэрства ўнутраных справаў. Напад адбыўся раніцаю нядзелі на АЗС каля вёскі Вязань. Нецвярозы мужчына зайшоў у краму пры станцыі ды пачаў выкрыкваць пагрозы ў бок наведнікаў і персаналу, скіраваўшы на тых пісталет. Работнікі станцыі паспелі націснуць трывожную кнопку, і праз некалькі хвілінаў на месца прыбылі працаўнікі атраду аховы. Зламыснік паспрабаваў уцячы, але яго затрымалі. У крыві 47-гадовага жыхара Паніпалю было больш за 3 прамілі алкаголю, што адпавядае прыблізна 2 выпітым бутэлькам гарэлкі, а пісталет аказаўся траўматычны. Нідерланды пацвердзілі перадачу ўкраіне першай партыі знішчальнікаў F-16. Пра гэта пасля візіту ў Харкаў апавёў міністр абароны краіны Рубен Брэкельманс. Дакладнай колькасці самалётаў, якую ўжо атрымалі збройныя сілы ўкраіны, ён не назваў, але ўдакладніў, што ўсяго самалётаў будзе 24. Астатнія трапяць ва ўкраіну найбліжэйшымі месяцамі. Рубен Брэкельманс таксама паведаміў, што краіна вылучыць 400 мільёнаў еўраў на праграму ўзбраення ўкраінскай арміі сучаснымі дронамі для назірання, абароны і нападу. У акупаваным расейцамі Крыме ў Феадосіі ў выніку атакі беспілотнікаў гарыць нафтабаза. Акупацыйныя ўлады гораду абвясцілі рэжым надзвычайнай сітуацыі. Что-то взрывается. Паражэнне нафтавага тэрміналу пацвердзілі і ў генеральным штабе ЗСУ. Мясцовыя жыхары прыкладна о 5 раніцы пачулі серыю выбухаў, а пасля пабачылі полымя над прадпрыемствам. Атакаваная ў Феадосіі нафтабаза адна з найбуйнейшых у Крыме паводле аб'ёмаў перавалкі нафтапрадуктаў. Яе выкарыстоўваюць для забеспячэння акупацыйных войскаў у рэгіёне. Сёлета ў сакавіку нафтабазу ў Феадосіі ўжо атакавалі дроны. Тады быў пашкоджаны магістральны трубаправод перапампоўвання паліва. У гадавіну нападу тэрарыстаў Хамас на Ізраіль сілы Цагалю нанеслі ўдары па складах зброі і штаб-кватэры групоўкі Хізбула ў Бейруце. Відавочцы публікуюць кадры дэтанацыі боепрыпасаў пасля начной атакі. Напярэдадні ізраільскія вайскова-паветраныя сілы нанеслі ўдары і па вайсковых аб'ектах Хамасу ў сектары Газа. Як паведамляе падкантрольная групоўцы Міністэрства аховы здароўя, у выніку атакі загінулі 26 і атрымалі раненні амаль 100 чалавек. Тым часам Хізбула з тэрыторыі Лівану цягам сотняў выпусціла ў бок Ізраілю каля 120 ракетаў. У выніку абстрэлу пацярпелі 10 асобаў. Фіяска ранейшага гегемона. Салігорскі «Шахтёр» пакідае найвышэйшую лігу чэмпіянату Беларусі па футболе. Пасля паразы на сваім полі менскаму «Дынама» з лікам 0-3 «Шахтёр» пазбавіўся нават матэматычных шансаў пазбегчы вылету ў першую лігу. 4-разовы пераможца чэмпіянату Беларусі быў пазбаўлены апошняга тытулу 2022 года за фінансавыя махінацыі і дамоўныя матчы, пасля чаго 2 сезоны пачынаў з вялікім мінусам пунктаў. І калі летась салігорцы здолелі захаваць прапіску ў найвышэйшай лізе, то сёлета пазбегчы вылету ў мінор не ўдалося. Нобелеўскі тыдзень распачаўся сёння з уручэння прэміі ў галіне фізіялогіі і медыцыны. Нобеля ў гэтай катэгорыі сёлета атрымалі Віктар Эмбрас і Гэри Раукан. Узнагароду прысудзілі за адкрыццё мікра-РНК і даследаванне яе ролі ў посттранскрыпцыйнай рэгуляцыі экспрэсіі генаў. Заўтра і паслязаўтра камітэт прэміі абвесціць лаўрэатаў у фізіцы і хіміі, а ў чацвер і пятніцу стануць вядомыя ўладальнікі літаратурнага Нобеля і Нобелеўскай прэміі міру.
І гэта былі ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Поўная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю чакае вас у вечаровых выданнях аб'ектыву і праграмы Белсат Зум. Я ж на гэтым з вами развітваюся. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.